У якіх випадках зварот та паслуга аўтаперакладчыка, на мою думку, ёсць нармалёвым і апраўданым, а ў якіх не. Вітаю, дарагія сябры! У сённяшнім выпуску падзялюся з вамі сваім асабістым меркаваннем на гэты конт, і з гэтым меркаваннем вы, вядома, можаце пагадзіцца ці абернуць яго ў каментарах. Пачнем з тых сітуацый, у якіх, на мой погляд, абсалютна не сорамна і бяспечна выкарыстоўваць аўтаперакладчык. Калі вы не валодаеце пэўнай замежнай мовай ці валодаеце ёй вельмі слаба, а вам неабходна зразумець фрагмент тэкста на дадзенай мове, вы абсалютна спакойна можаце прагнаць дадзены фрагмент праз той жа Google Translate і зразумець агульную думку, агульную ідэю. Вядома, калі вам не патрэбныя дэталі і калі вы абмежаваныя ў часе, калі у вас няма сябра, які можа перакласці вам ці там знаёмага прафесійнага перакладчыка. Вось, а таксама ў тых сітуацыях, калі вы апынуліся сярод носьбітаў незнаёмай для вас замежнай мовы, а вам неабходна хутка знайсці з імі разуменне, каб яны штосьці зрабілі для вас, ці вы штосьці зрабілі для іх. Пакуль я навучалася ў універсітэце, я шмат назірала падобныя прыклады, калі замежныя студэнты, каб знайсці паразуменне з выкладчыкамі ці бібліятэкарамі і іншымі людзьмі, карысталіся Google Translate, яны набіралі тэкст на сваіх родных мовах ці вось агучвалі тэкст на роднай мове, а пасля Google Translate выдаваў ім вынік на рускай ці беларускай мовах, і даволі хутка людзі знаходзілі паразуменне і вырашалі свае пытанні. На маёй памяці не было нейкіх непрыемных казусаў, хаця я не выключаю магчымасць тых сітуацый, калі чалавек, да прыкладу, трапляе ў незнаёмую краіну, у незнаёмую культуру, і калі аўтаперакладчык робіць некарэктны, недакладны пераклад, гэта можа пагражаць бяспецы і жыццю чалавека. Я асабіста не сутыкалася з падобнымі сітуацыямі. Калі сутыкаліся вы, таксама, калі ласка, напішыце ў каментарах. Вось, пяройдзем да сітуацый, у якіх, на маю думку, недапушчальна, непрымальна карыстацца паслугамі аўтаперакладчыка. Гэта тыя сітуацыі, тыя выпадкі, калі вам неабходна прадставіць у выніку тэкст за свой уласны. Тое, што я ўжо ўзгадвала ў папярэдніх відэа, вельмі сумна, калі вось навукоўцы, якія прадстаўляюць свае навуковыя артыкулы ці аўтарэфераты дысертацыі, робяць пераклады на іншых мовах сваіх прац праз Google Translate, Яндекс перакладчык. Мне падаецца, нават калі яны не ведаюць мовы перакладу, лепей звярнуцца да паслугаў прафесійнага перакладчыка. Чаму гэта лепей зрабіць, я патлумачу ў наступным відэа. Вось. Таксама яшчэ горшы выпадак, калі да філолага-лінгвіста звяртаюцца менавіта за дапамогай, каб чалавек зрабіў, да прыкладу, пераклад з рускай мовы на беларускую, а гэты так званы спецыяліст сам праганяе тэкст праз Google перакладчык, каб было хутчэй. Мне падаецца, это абсалютна недапушчальна. Вось, сябры, пішыце вашыя меркаванні і працягнем дадзеную размову ў наступным відэа. Падпісвайцеся.